Сёння 27 студзеня мы ўзгадваем перамогу нашых продкаў на рацэ Ула, якая адбылася падчас бітвы ў 1564 годзе. Дарэчы, дакладна невядома, 27, а мо 26, а мо 21 студзеня, недзе тут, з 21 по 27 студзеня 1564 году. Як мы ведаем ужо, калі размаўлялі пра Ян-Запольскае пагадненне, у студзені 1563 года, на год раней, войскі маскоўскага вялікага князя Івана IV захапілі Полацк. І не аддавалі Полачыну войскам літоўскім. Не ўдалося нічога адбіць тады. Таму ў Маскву паехалі паслы дамаўляцца аб перамір'і. Перамовы ішлі, а тым часам Іван ужо загадаў сваім аддзелам, якія знаходзіліся ў Полацку і ў Смаленску, ісці на злучэнне каля Воршы. З Полацку павінен быў выйсці яго намеснік полацкі, князь Пётр Шуйскі, ісці на Оршу. А са Смаленска павінны былі ісці браты-князі Сарэбраныя. Там бы яны злучыліся, і ад Воршы пашлі бы на Менск і Новаградак, выпаліваючы на шляху ўсе вёскі. Калі Шуйскі рушыў з Полацку у бок Оршы, аб гэтым даведаўся найвышэйшы гетман літоўскі Мікалай Радзівіл Руды, а ён знаходзіўся са сваім войскам у Лукомлі. Ён з гэтага войску адабраў лепшых вершнікаў, і вось на беразе Улы, каля вёскі Іванск, гэтыя вершнікі іх атакавалі. Я лічу, што у самым лепшым выпадку іх было 8 тысяч, а не 16 тысяч. Бо уявіце сабе, вось яны рухаліся сярод снягоў па шляху на санях. Нехта шоў пехам, нехта ехаў на санях, сані везлі зброю, там правіянт, даспехі. Даўжыня коня у сярэднім 2 метры. Даўжыня саней таксама 2 метры, 4 метры. Пішуць, што ліцвіны захапілі 3000 саней. 3000 на 4 метры уже мы атрымаем 12 кіламетраў. Але ж палова маскоўцаў збегла, здолела збегчы. Палова. Яшчэ 3000 саней. Яны ж па сугробах беглі не нагамі, а коні беглі, везлі іх у санях. Так што 24 кіламетра гэтае войска займала. Гэта несусветная дурасць. Іх было менш. І зразумела, што і літоўцаў было яшчэ менш, чым 8 тысяч. А колькі ж маскоўцаў загінула? Таксама традыцыйна пішуць, што 8 тысяч. Няхай сабе загінула 4 тысячы, палова. Няўжо гэта мала? 4 тысячы маладых мужчынаў, мёртвых, якія ляжаць там. Дарэчы, вядомы храніст Мацей Страйкоўскі пісаў праз 20 гадоў пасля гэтай бітвы, што косці яшчэ навакол ляжаць. Іх ніхто не хаваў. Гэта была жудасная карціна. Так ці інакш, Радзівіл са сваімі ваярамі разбіў ушчэн Шуйскага. Сам Шуйскі прыйшоў у гэтую вёску Іванск, там яго схапілі сяляне, адабралі ўсю вопратку і голага ўтапілі сажалцы. Гэта была добрая, моцная перамога. Калі браты Сарэбраныя даведаліся, што Шуйскі разбіты, а яны ўжо змагаліся ў гэты час аддзеламі князя Філона Кміты Чарнобыльскага, яны павярнулі назад і пайшлі да Смаленску. І такім чынам гэты паход на Менск і Новаградак не атрымаўся. Такая была перамога. Трэба яе сёння ўзгадаць, што мы зрабілі.